такого приключения, я имею в виду учебу в лицее, вы хотите высказаться? Есть первый к микрофону. Два года мы разом провели в маўдольных стенах лицея. Формовались, открывали свет, пригожость сяброўства и науки. Тут опекали нас самые мудрые чулые люди, наши наставники и батьки, падтрымлівалі нас. Але нечакана скончыўся наш ліцэйскі шлях ад карапуза да выпускніка. Што чакае нас далей? І сёння мы стаім на гэтай сцэне з неўпэўненасцю і рашучасцю, з надзеямі і словамі малітвы. Господи, я прошу Тебя не об девосах и не об миражах, але об силе кожного дня. Навучи меня мастацтву маленьких кроков. Зраби меня уважливым и кемлівым, каб у спракаты будённасці своечасова спыняцца на адкрыццях і досведзе, які мяне ўсхвалявалі. Навучи меня распараджацца часам моего жыцця. Подари мне тонкое жыццё, каб адрозніваць першаснае ад другаснага. Я прошу об силе устрымання і меры, каб у стракатай будзённасці я мог адрозніваць першаснае ад другаснага, і таксама, каб я заўсёды знаходзіў асалоду ад мастацтва. Дапамажы мне зразумець, што мары не могуць быць дапамогаю, ні мары пра мінулае, ні мары пра будучыню. Дапамажы мне быць тут і цяпер, і ўспрымаць гэтую хвіліну як самую важную. Стеражи меня от наивной веры, что в житті все повинно быть ровно. Подари мне ясное усведомление того, что тяжкости, поразы, падения и неудачи з'являються тільки натуральною складовою часткою життя, дякуючи якой ми ростемо і старіємо. Нагадуй мне, что сердце заўсёды спрачаецца з розумом. Пошли мне в потребный момент когосьці, у кого хопіць мужнасці сказаць мне правду, але сказаць яе з любов'ю. Я ведаю, што многія праблемы вырашаюцца, калі нічога не рабіць. Дык навучы мяне цярплівасці. Ты ведаеш, як моцна мы патрабуем сяброўства. Дай мне быць вартым гэтага пяшчотнага і дзівоснага падарунка лёсу. Дай мне багатую фантазію, каб у патрэбны момант, патрэбны час і ў патрэбным месцы падарыць каму-небудзь неабходную цеплыню. Зраби меня здольным дагрухацца до тых, хто знаходзіцца на самом низе. Стеражи меня от боязі пропустить что-нибудь важное ў жыцці. Дай мне не тое, чаго я жадаю, але тое, што мне сапраўды неабходна. Навучи меня мастацтву маленьких кроков. Дякую. Спасибо большое, историки первые. А Богдан возвращается ко мне.